Подкасты «Радио Свобода». Подорожжа у БНР с Сергеем Шупом. Вітаю ўсіх слухачоў, наша машына часу зноў вязе нас на 100 гадоў назад. Дзяржаўнае будаўніцтва на пачатку 20-го стагоддзя было немагчымае без друкарскай машынкі. Але яшчэ за месяц да абвяшчэння незалежнасці БНР 25 лютага немцы выгналі народны сакратарыят з займанага ім памяшкання ў губернатарскім доме і забралі ўвесь ягоны набытак. Апрача грошай, балючай стратай была рэквізіцыя 10 друкавальных машынак. Без іх дзяржаўнае справаводства было паралізаванае, таму беларуская ўлада напазычала машынкі дзе толькі магла. Пра іерархію ўлады і субардынацыю красамоўна сведчыць адзін дакумент. Беларуская вучнёўская грамада правяла ў Менску скарбонкавы збор і папрасіла народны сакратарыят налічыць ёй за гэта належны заробак. На гэтай пісьмовай просьбе стаіць рэзалюцыя загадчыка справаў народнага сакратарыяту Лявона Зайца. Лічу патрэбным выдаць ім хаця б 50 рублёў, а то яны могуць з абразы, як нічога не дамо, адабраць сваю пішучую машынку. На гэтым гісторыя не скончылася. Праз месяц вучні запатрабавалі вярнуць ім іхны Ундервуд нумар 3, бо ў гэтым часе вучнёўская грамада занята вельмі пільнай працай па будаванню расейска-беларускага словара і перакладаў расійскай літаратуры на беларускую мову. Дзелавод народнага сакратарыяту робіць на лісце такую прыпіску. Пан Варонка сказаў, што машынка нам надта патрэбна, а матывы тут напісаныя не прымаюцца пад увагу. Просьба надрукаваць 3-ю устаўную грамату, просьба дазволіць выдаваць штодзённую газету, просьба вызваліць ахвяру масавага хапуну ў Менску, просьба дазволіць правесці рэгістрацыю насельніцтва. Да гэтых ды іншых просьбаў народнага сакратарыяту нямецкія ўлады ў першыя месяцы гаспадарання ў Беларусі заставаліся глухаватыя. Немцы надалей трымаліся рашэнняў берасцейскага міру не падтрымліваць на акупаванай тэрыторыі Расеі ніякіх новых дзяржаўных утварэнняў. Беларусам у гэтым сэнсе не пашанцавала так, як літоўцам або украінцам, чые новаабвешчаныя дзяржавы былі на той момант ужо прызнаныя Нямецчынай. Пытанне прызнання стала рубам. Подкасты «Радио Свобода». Подорожжа у БНР с Сергеем Шупом. Найбольш старання ў справе прызнання незалежнасці Беларусі прыкладаў беларускі дыпламатычны авангард. Высланая адразу пасля 25 сакавіка ў Кіеў дэлегацыя народнага сакратарыяту ў справе перамоваў. Яе ўзначаліў дасведчаны юрыст Александр Цвікевіч. Найбольш абяцальна выглядала справа прызнання Украінай, але і там ніхто асабліва не спяшаўся з рашэннямі. Галоўнай праблемай заставалася беларуска-украінская мяжа. Паралельна вяліся перамовы з нямецкімі дыпламатамі ў Кіеве. Ім 25 красавіка быў пададзены мемарыял, аўтары якога хадайнічалі аб прызнанні Беларусі і яе ўлады, прасілі падтрымкі ў адваяванні ўсходняй Беларусі ад бальшавікоў, а таксама выказвалі настойлівае жаданне захаваць Беларусь у яе натуральных межах. Асаблівы ўпор рабіўся на Вільню, бо, цытую, «Гэты горад цяпер – гэта разумовы цэнтр Беларусі, які найбольш жыва ўсведамляе ідэю беларускай дзяржаўнай самастойнасці». Вось у такім кантэксце ўзнікла тэлеграма Рады БНР нямецкаму кайзеру Вільгельму. Это быў першы сур'ёзны вынік паправення Рады пасля далучэння да яе Скірмунта і яго паплечнікаў. Тэлеграма выклікала першы раскол у лягеры беларускіх незалежнікаў. Тэлеграма кайзеру гучала так. Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, як выбраная прадстаўніца беларускага народу, зварачаецца да вашай імператарскай вялікасці з словамі глыбокае падзякі за вызваленне Беларусі нямецкімі войскамі з цяжкага ўціску, чужога пануючага здзеку і анархіі.
Рада Беларускай Народнай Рэспублікі дэкляравала незалежнасць цэлая і непадзельная Беларусі і просіць вашу імператарскую вялікасць аб абароне ў яе кіраваннях дзеля ўмацавання дзяржаўнай незалежнасці і непадзельнасці краю ў сувязі з германскай імперыяй. Толькі пад абаронай германскай імперыі бачыць край сваю добрую долю ў будучыні. Падпісалі прэзідэнт Рады Іван Серада, прэзідэнт сакратарыяту Язэп Варонка, сябры Рады Раман Скірмунд, Антон Аўсянік, Паўлюк Аляксюк, Пётр Крычэўскі, Язэп Лёсік. Тэкст тэлеграмы быў прыняты 31 голасам супраць 4. Пра закуліссе тэлеграмы расказвае Язэп Варонка ў лісце Антону Луцкевічу. Справа гэтая нарабіла тутака многа шуму. Голас грамадзянства раздзяліўся на дзве часткі. Адны хваляць, другія называюць нас здрайцамі, нямецкімі падданымі. Што зрабіць? Чы ж усім дагадзіць? Чы разумеюць яны нашу боль, нашыя мэты? Чакаю вас. Не дачакаўся да тэлеграмы. Без вас я многа чаго не знаю, як рабіць. Адзін я тут замарыўся. Але ўсё ж такі Скірмунту, Алексюку і Гадлеўскаму не веру. Тэкст тэлеграмы мой. Скірмунд даў зусім другі, мы яго адкінулі. Праз пару тыдняў першы старшыня народнага сакратарыяту Язэп Варонка папросіцца ў месячны адпачынак, цытую, дзеля папраўлення расхістанага бесперапыннай гадавой працай здароўя. Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. Ініцыятарамі даслання тэлеграмы кайзеру па ўсёй верагоднасці былі браты Луцкевічы. Намаўляючы беларускіх правых далучыцца да Рады Рэспублікі, Антон Луцкевіч сярод іншага тлумачыў: «Мы, седзячы ін медіас рэс нямецкай палітыкі, ведаем аб кожным кроку нямецкай дыпламатыі. Нам збоку найлепей відаць, якімі дарогамі ідзе нямецкая ўласць. Яна ніколі не пойдзе на рэч няпэўную. І толькі на грунце злучэння ўсіх беларускіх сіл можна ёй даць тую пэўнасць, якой яна жадае». Вось жа за першым крокам, злучэннем беларускіх сілаў, ішоў другі. Засведчыўшы немцам пэўнасць, беларусы паведамілі пра сваю геапалітычную арыентацыю і згадалі пра сваю незалежнасць у сувязі з германскай імперыяй. Аднак разлік беларускіх палітыкаў не спраўдзіўся. Справе прызнання тэлеграма нічым не дапамагла, хутчэй за ўсё нямецкі кайзер ніколі яе не пабачыў. Затое беларускія дзеячы перасварыліся паміж сабою, а сама тэлеграма на працягу стагоддзя была улюбёным тэкстам савецкіх прапагандыстаў, якія цытавалі яе налева і направа як яскравае сведчанне буржуазнасці, прадажнасці, русафобіі стваральнікаў БНР. Не зразумелі новага курсу Рады БНР і ў Менскай гарадской думе, якая з часоў першай устаўной граматы была збольшага прыхільная Беларускай рэспубліцы і нават была асігнавала грошы на дзейнасць новай улады. Цяпер жа дума палічыла, што абвяшчэнне Беларусі, адарванай ад Расіі, незалежнай народнай рэспублікай і далейшыя пастановы, прынятыя Радай у тым самым кірунку, адхіляюць арыентацыю і палітычную лінію Рады ад той, якая намечаная ўсёй дэмакратыяй нашага краю, у тым ліку і першым усебеларускім з'ездам. Дума адклікала з Рады БНР усіх сваіх прадстаўнікоў і спыніла далейшую выплату асігнаваных Радзе сродкаў. Вы слухали падкаст Радыё Свабода. Наступны выпуск праз тыдзень. Усе падкасты Свабоды ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.